Конфликты поколенияў непазбежныя. Хаця потому, што навука не стаіць на месцы. І педагогіка, і медыцына. Напрыклад, нашыя бацькі заўсёды хуталі немаўлят. Трэба абавязкова звязаць яму шапачку ў любое надвор'е і нават у памяшканні. Мы ж наадварот ведаем ужо па даследаваннях, што цеплаабмен у немаўлят іншы, і іх трэба апранаць менш, чым сябе. Але гэтая малюсенькая шапачка ці нейкая іншая неістотная дробязь ствараюць вялізныя скандалы ў сем'ях. Ці можна іх пазбегнуць? Можна! І я падкажу вам два надзейныя сродкі. Першы – рот, які ўмее гаварыць, і другі – вушы, якія ўмеюць слухаць. Паверце, гэтага дастаткова, але варта захацець карыстацца імі абодвум бакам. Сёння будзем з вамі вучыцца паважаць старэйшае пакаленне і адпускаць малодшае, даваць нашым дзецям крылы. Запрашаю! Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, тут, каб падымаць тэмы, што хвалююць жанчын, каб разам з вамі шукаць адказы на штодзённыя выклікі і пытанні. І сёння прапаную абмеркаваць адносіны ўнутры сем'яў і прымерыць крылы нашым дзецям. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Маці і бабулям у любой культуры цяжка назіраць, як іх дзеці ці ўнукі растуць і пакідаюць дом. Аднак у многіх краінах дзеці не пакідаюць дом. Сем'і там жывуць або вельмі блізка адна да адной, або ў адным доме. Напрыклад, свякроў жыве са сваімі нявесткамі, а дочкі жывуць з бацькамі. Сыны прыводзяць дадому жонак, а бабулі і дзядулі жывуць з унукамі. Але незалежна ад таго, дзе мы жывём, мы ўсе хочам шчаслівых адносінаў у нашых сем'ях і з бацькамі, і з дзецьмі, і з унукамі. Галоўнай прычынай здаровых сямейных адносінаў з'яўляюцца размовы і слуханне адно аднаго. Мы называем гэта камунікацыяй. Камунікацыя павінна быць двухбаковай. Адзін гаворыць, другі слухае, а потым яны мяняюцца ролямі. На жаль, не ўсе людзі разумеюць, што гэта не маналог. Яны дыктуюць, што рабіць, як рабіць і нават што думаць. Такім чынам, можам сказаць, што адна з асноўных цяжкасцяў у сямейных адносінах – гэта адсутнасць камунікацыі або дрэнная камунікацыя. Ты маеш рацыю, робат. Дзеці не размаўляюць адкрыта са сваімі бацькамі, а бацькам цяжка зразумець сваіх дзяцей. І гэта часта прыводзіць да спрэчак. Ці бывае ў вас калі-небудзь, што вы не згодныя з членамі вашай сям'і, напрыклад, з маці, бацькам, цесцем, братам ці сястрой? Лёгка не пагадзіцца з сябрам і пасля гэтага працягваць сябраваць з ім. Але спрэчкі з членам сям'і, як правіла, цягнуцца даўжэй і могуць прывесці да доўгатэрміновага канфлікту, ад якога усе бакі будуць няшчаснымі. Праблема пагаршаецца, калі гэты чалавек жыве з вамі ў адным доме. Я пакінула дом бацькоў у 17 гадоў, пераехаўшы вучыцца за 330 кіламетраў. З таго часу ў радавым гняздзе была толькі госцем. З гэтым, безумоўна, звязаныя пэўныя цяжкасці, але я цаніла свабоду і сама магла распараджацца сваім жыццём. Праўда, час ад часу было нясцерпна і хацелася падтрымкі. Ёсць некалькі сапраўды добрых рэчаў у тым, каб сем'і жылі побач. Члены сям'і могуць дапамагаць адно адному. Яны могуць абмяркоўваць свае праблемы. Лёгка хаваць нешта ад людзей, якіх ты не вельмі добра ведаеш, і рабіць выгляд, што праблем няма, але ў сям'і складана насіць маску. Яны надта добра ведаюць цябе, і вы можаце адкрыта размаўляць паміж сабой.
Але ёсць і відавочныя мінусы. Я чула ад некаторых сваіх сябровак, што жыць са свякрухай – гэта выпрабаванне. Яна ўмешваецца ў выхаванне дзяцей. Калі маці дысцыплінуе сына, свякроў становіцца на бок унука, нават калі відавочна, што ён зрабіў нешта няправільна. Свякровы таксама не ў захапленні ад цеснага жыцця з нявесткамі. Цяжка бачыць, што маладыя выкарыстоўваюць зусім іншыя навыкі выхавання, не такія, як яны выкарыстоўвалі са сваімі дзецьмі. Мудрыя свякровы стараюцца трымаць язык за зубамі, але не ва ўсіх атрымліваецца. Камунікацыя – гэта больш, чым проста словы. Ці можна з павагай не пагаджацца з іншым чалавекам? Я лічу, што можна не пагаджацца і пры гэтым не пакрыўдзіць чалавека. Але трэба пастарацца. Мы мусім улічыць выраз свайго твару, мову нашага цела і тон нашага голасу. Словы, якія мы выбіраем і калі мы іх кажам, могуць мець значэнне. Часам нам трэба пачакаць, пакуль усё супакоіцца. Таксама вам трэба уважліва слухаць, што кажа іншы чалавек і спрабаваць зразумець яго пункт гледжання. Важна падумаць, перш чым гаварыць, бо словы назад не вернеш нават, калі ты робат. Шчаслівыя людзі, якія атрымалі ў спадчыну вельмі важную сямейную традыцыю – павагу. Павазе да старэйшых надаюць шмат увагі ў многіх культурах, прычым настолькі, што стаўленне да іншых катэгорый зусім не мае значэння. Галоўнае – паважаць таго, хто старэйшы за цябе. Ці азначае гэта, што старэйшыя могуць паводзіцца як заўгодна, а іх усё адно будуць паважаць? Вядома, не. Калі вы старэйшы чалавек і хочаце павагі малодшых, вы павінны паводзіцца адпаведна, размаўляць з імі добразычліва. Таксама з павагай. Не мае значэння, колькі нам гадоў, ці адкуль мы родам, якога мы полу. Праяўляць павагу да іншых – гэта яшчэ і паказваць прыклад. А старэйшыя, безумоўна, мусяць быць прыкладам для меншых. Вось некалькі спосабаў, як можна выразіць павагу да старэйшых сваякоў. Вы можаце наведаць бацькоў або запрасіць іх да сябе ў госці і падзякаваць за тое, што яны зрабілі для вас. Калі вы жывяце са свёкрамі, то можаце дапамагчы з гатоўкай на кухні або запрасіць іх у сваю частку дома на гарбату. Папрасіце свякроў навучыць вас гатаваць любімую ежу вашага мужа. Знайдзіце спосабы выказаць сваю любоў і павагу да старэйшых членаў сям'і. Вы можаце змяніць іх стаўленне да сябе, калі кажаце, наколькі яны важныя для вас. Хто знішив цемрі і греху ладу, чия любов нам дає отвагу, герхаться слави, ён цар усіх царов. Хто над сусвітом руку тримає, святим тремтінням, хто нас гранає, герхаться слави, ён цар усіх царов. Судовною любов мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам мой крыж понес, свое життя отдал, как вызволить меня. Расправим все твоє. Кто сам послал нам благословение, кто нам сиротам усыновление, это царь славы, он царь усіх царов.
все безладне заменить злодой, это за славы, и он царь усих царов. Чудовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и в самый крыш поднес, свое житье отдал, дал вызволить меня. О, всякая душа греет, расправил все твои. Святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный той хвалы, кто офярою стал. Достойный он святое ягня, достойный он хвалы, чудовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и самый крыш поднес, свое житье отдал, вызволить меня. О, всякая душа греет, расправил все твои. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. У першай частцы праграмы мы паклапаціліся пра сябе, як нам будаваць добрыя стасункі са сваякамі. А цяпер падумаем пра наступнае пакаленне і пагаворым, як даць нашым дзецям крылы. Мы выхоўваем дзяцей для іншых, не для сябе. Яны дадзеныя нам на некалькі гадоў, а потым ідуць будаваць свае ўласныя сем'і і жыць сваім жыццём. Там ім і спатрэбяцца крылы. У Другазаконні, раздзел 32, верш 11, мы чытаем пра арла. Маці арліца вучыць сваіх малых лётаць гэтак жа, як вучыць нас Бог. Мы ведаем, што арол – адна з самых моцных птушак. Ён жыве на вяршыні гор. Арлы могуць лятаць вельмі высока і ўзлятаць на ветры. Яны выкарыстоўваюць вецер, каб ён пераносіў іх на вялікія адлегласці. Дык вось цытата з Другазаконня. «Як арол узрушвае гняздо сваё і кружляе над птушанятамі сваімі, раскінуўшы крылы свае, бярэ іх і нясе на крылах сваіх, так Господ сам вёў яго». Калі маленькія арляняты падрастаюць, у гняздзе не хапае месца для ўсіх. Таму арліца-маці пачынае збіраць галінкі і маленькія каменьчыкі і прыносіць іх у гняздо. Так яна хоча навучыць сваіх дзяцей лётаць, стварае яшчэ большую цеснату і нязручнасць, каб пабудзіць іх шукаць новае месца. Яна штурхае іх да іх паклікання, да таго, для чаго яны і нарадзіліся – лётаць і лётаць высока. Яна хоча даць ім усё неба, а не маленькае кола гнязда. Такім чынам, яна парушае іх камфорт. Вядома, ім гэта не падабаецца, але ў рэшце рэшт яны разумеюць пасланне і садзяцца на край свайго гнязда. Быць жанчынай – дар Божы. 1 Петра 1:8. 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 1 Петра 1:8.
Калі птушаняты выскокваюць з гнязда ў паветра, маці арліца ляціць, распраўляючы пад імі свае магутныя крылы. Яна працягвае рабіць так, пакуль яны не навучацца самастойна даследаваць найвышэйшую гару і найглыбейшую даліну. Яна ведае, найлепшае, што яна можа зрабіць для сваіх падрастаючых дзетак, гэта прымусіць іх лётаць. Добрая маці дае крылы сваім дзецям. Калі надыходзіць час, пара адпусціць іх і жыць сваім жыццём. Гэта цяжка для большасці з нас прыняць даросласць і самастойнасць сваіх дзяцей. Баюся, калі мае ажэняцца, мне ўсё адно будзе хацецца казаць ім, што і як рабіць. Я ж ужо прайшла гэты шлях. Я ведаю, як ім выхоўваць дзяцей, як траціць грошы. Але гэта будуць ужо іх, а не мае дзеці. Іх грошы. І як цяпер мне не хочацца, каб бацькі ўмешваліся і камандвалі маім жыццём, так і я мушу стрымлівацца, не ўлазячы ў жыццё сваіх дарослых дзяцей. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мамам бывае надта цяжка аддаць сваіх сыноў і дазволіць ім жыць з новай жанчынай, сваёй жонкай. Некаторыя маці працягваюць ставіцца да сыноў так, быццам яны яшчэ падлеткі, ці што яшчэ горш, як да маленькіх хлопчыкаў, якія не могуць жыць без сваіх матуль. Мы так любім сваіх дзяцей і думаем, што ведаем лепш. Напэўна, гэта сапраўды так, але яны мусяць навучыцца разбірацца ў многіх рэчах самі. Мы не можам пражываць гэта за іх. Не можам усё жыццё дапамагаць сваім досведам і не даць ім накапіць свой. Замест таго, каб дапамагаць сваім дзецям, мы робім іх залежнымі і няўпэўненымі ў сабе, няздольнымі прымаць уласныя рашэнні. У біблійнай кнізе «Быццё» гаворыцца, што Бог стварыў мужчын і жанчын адно для аднаго, каб яны дапамагалі адно аднаму і былі сябрамі. І калі мужчына жэніцца, ён пакіне бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй. І яны стануць адным целам. Таму, калі сын жэніцца, яго першая адказнасць перад жонкай, а не перад маці. Калі мы любім свайго сына, то павінны паважаць яго адносіны з жонкай і не ўмешвацца. Лекі для душы. Такім чынам мы зразумелі, што крылы для нашых дзяцей – гэта свабода і самастойнасць. Ім патрэбны менавіта яны, а не вяроўка, якая прывязвае за нагу да гнязда. Але як мы можам даць гэтыя крылы нашым дзецям? Перш за ўсё, нам трэба ўсвядоміць, што гэта працэс. Ён не можа адбыцца імгненна. Мы не можам сказаць сваім дзецям: «Добра, пара табе быць незалежным, на крылы ляці». Так не бывае. Гэта патрабуе шмат гадоў трэніровак, навучання. Спачатку мы павінны забяспечыць іх базай, насыціць любоўю, прывіць дысцыпліну, павагу і веру ў Бога. Наша задача навучыць іх бяспецы і сумленнасці на сваім уласным прыкладзе. Усё пералічанае – гэта стрыжань, які будзе трымаць іх у любым шторме. Яны мусяць давесці гэта да аўтаматызму і ў складанай сітуацыі рабіць так, як мама і тата. А крылы фармуюцца пёрка за пёркам, па адным за адзін раз. Гэта азначае, што мы павінны вучыць дзяцей паступова, калі яны яшчэ малыя, рабіць адзін выбар і адно рашэнне за раз. Нам трэба вучыць іх быць адказнымі, сур'ёзна ставіцца да сваіх абавязкаў у школе і дома. Нам трэба заахвочваць іх браць на сябе адказнасць, калі яны выбіраюць сяброў і будуюць з імі стасункі. Па меры таго, як яны растуць, яны будуць атрымліваць усё больш і больш адказнасці. Таму яны навучацца прымаць свае ўласныя мудрыя рашэнні і кіраваць сваім жыццём. І гэта самая складаная частка – назіраць, як яны прымаюць рашэнні і не ўмешвацца. Так і хочацца улезці, папярэдзіць, перасцерагчы, але нельга. Калі мы будзем перашкаджаць ім рабіць памылкі, яны ніколі не навучацца. Хацелася б навучыць іх на нашых памылках, якія мы самі прайшлі калісьці. Але так не працуе. Мы павінны дазволіць нашым дзецям вучыцца і расці, адрошчваць свае крылы па адным пёрку за раз. Так мы практычна даказваем свой давер Богу, што Ён
клапоціцца пра іх. Быць жанчынай – дар Божы. Яшчэ адна важная рэч – гэта тое, што мы завем законам прычыны і следства. Кожнае дзеянне выклікае рэакцыю. Няправільныя паводзіны маюць наступствы, а добрыя паводзіны маюць узнагароды. Нам трэба мякка вучыць дзяцей прымаць на сябе наступствы сваіх няправільных учынкаў. Гэта фармуе адказнасць. А адказнасць, у сваю чаргу, звязаная са свабодай. Чым больш яны адказныя, тым большай свабодай могуць карыстацца. Няхай пашырэнне іх рамак будзе ўзнагародай за правільныя рашэнні і ўчынкі. Так дзеці вучацца таму, што для іх добра. Так яны здабываюць свае крылы, каб ляцець высока, куды б не вёў іх Бог. Давайце зараз разам памолімся за нашых дзетак. Божа ўсемагутны, нам патрэбна Твая дапамога. Нам патрэбна Твая мудрасць і ласка, каб весці дзяцей, якіх Ты нам даверыў. Каб весці іх правільным шляхам, у правільным накірунку. Дапамажы нам, Господі. Дапамажы нам быць мудрымі бацькамі, вучыць дзяцей адказнасці і самастойнасці, паступова даваць ім свабоду, адрошчваць крылы, якія ўзнясуць іх на тыя вышыні, якія Ты падрыхтаваў для іх. Навучы нас адпускаць і дазваляць Табе весці нашых дзяцей. Мы молімся ў імя Господа нашага Ісуса Хрыста. Амен. Стаю захаплені, няма другога, як ти, такога магутнага, як ти. Няма другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Няма другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Стою захаплені, няма другога, як ти, Єсус, такого могутного, як ти, як ти. Няма другого, такого Бога, такого чудовного, як ти, Єсус. Няма другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Один и ты есть, и твое имя. Можешь все изменить ты, можешь все изменить ты. Один и ты есть, и твое имя. Можешь все изменить ты. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я веру, што кожная з вас цудоўная маці. Нават калі ты сварышся на дзяцей ад стомы, калі не пагаджаешся гуляць з імі, калі не адказваеш на іх шматлікія пытанні, калі ты злуешся на іх і табе хочацца схавацца і пабыць у цішыні, ты таксама добрая маці.
Нам усім патрэбны адпачынак і час прыйсці ў сябе. Ты цудоўная маці, і ты жадаеш самага лепшага для сваіх дзетак. І там, дзе ў цябе няма для іх адказаў, яны ёсць у Бога. Сёння мы пачытаем верш класіка беларускай драматургіі, аўтара першай беларускай оперы Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Верш 1849 года, але не губляе сваёй актуальнасці і сёння. Скажы, прашу мне, мама дарагая, чаму і ўстаўшы і позняю парою, штодзённа на каленях Бога мы благаем, гаворым пільна пацеркі з табою. А дзе ж жыве той Бог, якога просім, каб нам здароўя даў усім і хлеба? Чаго сустрэць яго нам не прыйшлося? Скажы мне, мама, бо мне ведаць трэба. Ці ён пабудаваў свет наш прыгожы, дзе ўсё жывое роскашшу абнята. Ён кветкі тыя вырасціў, быць можа, і гадаваў той лес высокі і кашлаты. Ён сонца мо узняў на нябёс скляпення і зоркамі багата ўкрыў блакіты. Ці праз яго, прагнаўшы ночы цені, нам месяц шле свой бляск несамавіты. На гэтае дзяцінае шчабятанне адкажа маці: вось у кніжцы новай, што дам табе, на ўсе твае пытанні адказ заўсёды знойдзеш ты гатовы. Усё Бог сатварыў сваёй магутнай сілай. Хто ў Бога верыць, той не ашуканы. Душой я веру, бо мне верыць міла. І верылі ж бацькі так пастаянна. Скарбонка. Новая кніга, якую мудрая маці падаравала свайму дзіцятку, гэта Біблія. У ёй усе лекі для душы і цела знойдзеце, паўтарае нам Францыск Скарына ў кожным выпуску «Жанчын надзеі». Дарагія дзяўчаткі, ці ёсць у вашай малечы дзіцячая Біблія? Калі не, напішыце мне, калі ласка, яго ўзрост і адрас. Я бескаштоўна дашлю вам Біблію таго фармату, які будзе цікавы вашаму дзіцёнку, будзь ён немаўлём, дашкольнікам або падлеткам. Памятайце, каб даць ім крылы, спачатку мы мусім забяспечыць іх базу ў гняздзе: любоў, дысцыпліну, павагу і веру ў Бога. Запыт на дзіцячую Біблію дасылайце мне ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэста 20. А я, Тацяна Немчанінова, развітваюся з вамі і з нецярплівасцю чакаю наступнай сустрэчы. Божых дабраславенняў! Тені крылаў тваіх схавай мяне, сцеражы мяне, як зрэнку вока. Схілі вуха тваё, пачуй мае словы, як лічу цябе, як лічу цябе. В тені крылаў тваіх схавай мяне, сцеражы мяне, як зрэнку вока. Схілі вуха тваё, пачуй мае словы, як лічу цябе, як лічу цябе. Умацуй мае крокі на тваіх шляхах, умацуй мае ногі, адгані увесь страх, каб бачыць дабро і любоў глыбіню сэрц людскіх, як лічу цябе, так лічу цябе, як лічу цябе. Тені крылаў тваіх схавай мяне, сцеражы мяне, як зрэнку
пачуй мае словы, я клічу цябе, я клічу цябе. Умацуй мае крокі на тваіх шляхах, умацуй мае ногі, адгані увесь страх, каб бачыць дабро і любоў глыбіню сэрц людскіх. Я клічу цябе, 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 я клічу цябе. Умацуй мае крокі на тваіх шляхах, умацуй мае ногі, адгані ўвесь страх, каб бачыць дабро і любоў глыбіню сэрц людскіх. Я клічу цябе, клічу цябе, я клічу цябе.